Адміністрацыйных будынкаў на праспекце, дарэчы, не так шмат. Ад самага пачатку было прынята рашэнне будаваць там больш грамадзянскіх пабудоў альбо жылых, так бы званых дамоў палацаў для народа. Увесь праспект перасякаюць перпендыкулярныя вуліцы, якія звязваюць яго з галоўнымі раёнамі і збудаваннямі горада Мінска. Прычым адлегласць паміж гэтымі вуліцамі прыкладна аднолькавая, што задае праспекту стройны рытм і знішчае ўяўленне замкнёнай прасторы альбо замкнёнай сцяны. Вялікая ўвага надавалася і азеляненню праспекта. Ужо ў 40-е гады уздоўж вуліц былі высаджаны 25-гадовыя ліпы у гонар месяца вызвалення Мінска, ліпеня. Паводле афіцыйных дадзеных, у цэнтральнай частцы Мінска з 22 кварталаў захавалася 60 дамоў з 825 даваенных. Аднавіць можна было яшчэ 200, аднак аднаўленне старых дамоў азначала б немагчымасць будаўніцтва праспекта, таму што старыя дамы стаялі ўздоўж чырвонай лініі старой вузкай вуліцы Савецкай. Таму было прынята даволі жорсткае рашэнне аднаўляць толькі тыя будынкі, якія не перашкаджаюць будаўніцтву новай вуліцы. До 1952 года ўсе завалы на вуліцах Мінска былі разабраны, руіны зніклі, а таксама да гэтага часу быў забудаваны адрэзак праспекта ад вуліцы Свярдлова да вуліцы Энгельса. Наступіла пара забудовы цэнтральнай плошчы. Цэнтральнай альбо галоўнай плошчай у даваенныя часы лічылася плошча Леніна, і ў той час архітэктар Віткоўскі распрацаваў праект, каб злучыць яе з прывакзальнай плошчай, правесці магістраль ад дома ўрада да вакзала праз універсітэцкі гарадок. Аднак пасля вайны ад гэтай ідэі адмовіліся і пачалі шукаць новае месца. І ў якасці гэтага новага месца абралі тэрыторыю былога новага рынка, які амаль цалкам быў разбураны ў часы вайны. Хаця там захавалася некалькі даваенных будынкаў, напрыклад, той самы дом афіцэраў Іосіфа Лангбарда. Сярод прычын, па якіх было абрана гэта месца, можна вылучыць две прычыны. Па-першае, плошча знаходзіцца недалёка ад тэрыторыі гістарычнага цэнтра Мінска, ад плошчы Свабоды, а па-другое, гэта адна з самых высокіх частак праспекта, адкуль ён добра праглядаецца ў два бакі, да плошчы Леніна ў адзін бок і да плошчы Перамогі і нават далей у другі бок. Але ж, напрыклад, аўтар кнігі «Галоўная вуліца Мінска» Александр Лысенко ў 1963 годзе адзначаў, што плошча забудавана не вельмі ўдала. Напрыклад, яму не падабаўся палац прафсаюзу і тое, як он упісаны ў акаляючае асяроддзе. Ён шкадуе пра тое, што былі адхілены ў сваю чаргу праекты 1944 года. І сапраўды, на праекце Іосіфа Лангбарда плошча цэнтральная вельмі ўдала злучана трасамі з плошчай Верхняга горада альбо плошчай Свабоды і Страецкай гарой альбо плошчай Парыжскай камуны. Фіналам і ключавым момантам у забудове першай чаргі праспекта стала адкрыццё 10-метровага помніка манумента Іосіфу Сталіну. У тым жа 1952 годзе вуліца Савецкая атрымала новую назву праспект. Праспект імя Сталіна. Параўноўваючы гэту архітэктуру з даваеннай архітэктурай 30-х гадоў, у аснове якой ляжала па сутнасці асветніцкая праграма пабудовы сацыялістычнага горада з універсітэцкім гарадком, бібліятэкай, домам урада, цяпер галоўным стала імя, асоба аднаго чалавека. Так нарадзіўся вялікі стыль з нічога на пустым месцы, з руін у адно гістарычнае імгненне. Вялікі стыль нарадзіўся і знік у адно імгненне. У ноч на 3 лістапада 1961 года манумент-помнік Сталіну быў дэманціраваны, а праспект атрымаў новае імя Ленінскі. Забудова другой і трэцяй часткі праспекта адбывалася пад уплывам знакамітай пастановы 1955 года аб перабольшваннях у архітэктуры і праектаванні, дзе Мінск быў згаданы сярод гарадоў, у якіх гэтыя перабольшванні былі дапушчаны пры будаўніцтве жылых і грамадзянскіх пабудоў.
Другая чарга праспекта, гэта амаль 3 кіламетры ад плошчы Перамогі да плошчы Калініна, мае дугападобную форму з некалькімі зломамі. У гэтых фрагментах, дзе адбываюцца своеасаблівыя павароты праспекта, было задумана стварыць невялікія вежы, як маякі. Але ў выніку была створана толькі адна такая вежа на адным з будынкаў БНТУ. Да асноўных характарыстык другой чаргі праспекта можна аднесці іншыя суадносіны даўжыні вуліцы і вышыні дамоў у бок пашырэння вуліцы. Па-другое, там захавалася значна большая частка даваенных збудаванняў. Акрамя жылых і грамадзянскіх пабудоў пачынаюць з'яўляцца прамысловыя прадпрыемствы, ну і нарэшце забудова ўжо не такая пампезная. Вузлавымі фрагментамі другой часткі праспекта можна лічыць плошчу Якуба Коласа, раён БНТУ, Акадэмію навук і саму плошчу Калініна. У раёне плошчы Якуба Коласа захаваўся даваенны будынак былога інстытута фізкультуры, створаны ў 1939 годзе па праекце архітэктара Воінава. Гэта было самае высокае збудаванне ў гэтым рэгіёне, які называўся да 1956 года Камароўская плошча. Тут жа заходзіліся два тракты, Барысаўскі і Лагойскі. Больш таго, у даваенныя часы гэты фрагмент вуліцы называўся Пушкінская, і існавала такая ідэя аб тым, каб усталяваць тут помнік Александру Сергеевичу і назваць плошчу ў яго гонар. Але ж у пасляваенныя часы плошча была названа ў гонар класіка беларускай літаратуры, а да 90-годдзя з дня нараджэння Якуба Коласа ў 1972 годзе на плошчы з'явіўся скульптурны ансамбль Заіра Азгура. Гэта помнік Якубу Коласу і героям яго твораў. Галоўны корпус БНТУ захаваўся з даваенных часоў, яго збудаваў архітэктар Георгій Лаўроў, і ён жа пачынаў будаваць Акадэмію навук, якую потым завяршыў Іосіф Лангбард, а побач даваенныя карпусы першай клінічнай бальніцы. Забудовы трэцяй чаргі праспекта – гэта адрэзак ад плошчы Калініна да выезду з горада Мінска ў бок Маскоўскай шашы. Для яго характэрна некалькі асаблівасцей. Па-першае, гэта аднабаковая забудова на некалькіх адрэзках. Па-другое, гэта зялёныя зоны парка Чалёскінцаў і батанічнага саду. Гэта даваенны канструкцывісцкі будынак абсерваторыі, гэта вялікая колькасць разнастайнай жылой забудовы, ну і, канешне, сучасная архітэктура ў раёне нацыянальнай бібліятэкі. Прыгажосць праспекта – гэта ў першую чаргу яго архітэктура, аднак і гарадская прырода мае немалаважнае значэнне. Так, забудова праспекта чаргуецца з паркамі, скверамі, ракой Свіслач. Бадай самай жывапіснай часткай праспекта з'яўляецца мост праз раку, адкуль адкрываецца неабсяжныя прасторы, а сілуэт такі маляўнічы, што яго любілі і мастакі 60-х гадоў, і нашы сучаснікі. У чым яна магічная прыцягальнасць праспекта? Для разумення яго феномену важнымі з'яўляюцца два паняцці – ансамбль і неакласіцызм. Ансамбль – вышэйшая ступень выразнасці ў архітэктуры, а праспект – гэта адзіны грандыёзны ансамбль, дзе кожны будынак прыгожы і сам па сабе, але яшчэ большую значнасць набывае ў сукупнасці з іншымі. Архітэктары змаглі дасягнуць такога адзінства дзякуючы адзінаму стылю, якому падпарадкавана ўся забудова. У перакладзе з лацінскай мовы праспект – гэта від будучыні. У дачыненні да нашага праспекта гэта асабліва дакладна і трапна. Перад архітэктарамі стаяла задача зрабіць Мінск лепшым, чым ён быў да разбурэння. Праспект – гэта будучыня. Тая будучыня, якой яе чакалі ў савецкім грамадстве. Своеасаблівы сацыялістычны рай, сапраўдны горад сонца. Важна яшчэ дадаць той факт, што пры ўсёй сваёй пампезнасці і ўрачыстасці на праспекце адчуваецца прысутнасць чалавека, і гэтая чалавечнасць у архітэктуры з'яўляецца бясспрэчным фактарам для ператварэння горада ў сталіцу.